Зусім нядаўна праваслаўныя ўсяго свету адзначалі светлае Хрыстова ўваскрасенне. Каляндарны дзень Вялікадня застаўся ў мінулым. Мінула і памятная светлая сядміца. Аднак па-ранейшаму вернікі вітаюць адзін аднаго словамі «Христос уваскрэс». Справа ў тым, што ў вялікіх праваслаўных святаў ёсць дні перад святкавання і пасля святкавання. Гэта перыяд да і пасля самога свята, калі ў богаслужэнні ўжо ці яшчэ гучаць яго адгалоскі. Доўжацца яны ад 1 до 8 дзён. Пасля святкавання Вялікадня самае працяглае. З улікам каляндарнага свята і дня аддання адзначаюць вялікае свята 40 дзён. Менавіта такі адрэзак часу Христос быў са сваімі вучнямі пасля ўваскрасення. Увесь гэты перыяд – гэта дні асаблівай радасці, а для кагосьці станоўчыя эмоцыі прынясе ўспамін пра падрыхтоўку да вялікага дня. А таму паспрабуем яшчэ раз перажыць асаблівасці чакання светлага свята. Суть христианства коренится в событии воскресения. И, как говорит апостол Павел, если воскресения не было, то вся наша вера, она тщетна. И действительно, если посмотреть вот на то, что представляет собой жизнь христианина, на суть учения Христа, то мы увидим, что достаточно изъять из этой стройной системы христианского учения всего лишь одно маленькое событие воскресения, и все действительно разрушится. Ісус Христос памёр на крыжы ў пятніцу. У той жа дзень Іосиф Арымафейскі, чалавек багаты і багабойны, разам з Нікадзімам знялі з крыжа цела Ісуса, памазалі яго пахучымі рэчывамі, абвілі палатном і пахавалі ў каменнай пячоры. Яе Іосиф высек у скале для ўласнага пахавання, але саступіў дзеля любові да Ісуса. Уваход, закладзены вялікім валуном з печаткай, ахоўвалі рымскія легіянеры, а таму скрасці цела Ісуса Христа было практычна немагчыма. Мало было таких смельчаков, которые были бы готовы пойти на этих людей и силой отбирать у них тело Иисуса. И, как говорят нам евангелисты, более того, гроб был запечатан печатью. На трэці дзень пасля сваёй смерці Ісус Христос уваскрэс з памерлых і пакінуў пячору, не адхіліўшы камень і не парушыўшы пячатку, неўзабаве адбыўся землятрус, калі анёл Гасподні, сышоўшы з неба, адхіліў камень ад дзвярэй труны і сеў на ёй. Ваяры, служыўшыя, разбегліся ў розныя бакі. Пра тое, што адбылося, ніхто не ведаў. Первая реакция Петра и Иоанна – это, во-первых, недоумение, удивление и шок, я бы сказал, шок. Они не понимают, что делать дальше, что вообще произошло. Ученики Иисуса, те люди, которые впоследствии и создали тексты, вошедшие в Новый Завет, они не думали о том, что их учитель может воскреснуть. У першы дзень свайго воскресення Гасподь некалькі разоў паказваўся сваім вучням, якія хаваліся ад ганенняў паасобку і групамі ў розных частках Іерусаліма. О чем говорит весь Новый Завет, что воскресение было, и все ученики, которые впоследствии пишут евангельский текст, они говорят, мы не можем этого объяснить. Мы не знаем, как вам это объяснить, потому что это необъяснимо, это невероятно. И мы видим реакцию первых учеников, да, когда в Евангелиях сообщается о том, что Иисус после своей смерти является ученикам. Какова их реакция? Они не кидаются сразу в объятия к Нему. Они сомневаются, они в страхе. И Иисус вынужден доказывать им, что это я, не бойтесь. Я тот, который был с вами еще недавно. На працягу 40-дзённага перыяду свайго ўваскрасення Гасподь яшчэ некалькі разоў паказваўся апосталам, гутарыў з імі, павучаў. На 40-wy дзень пасля ўваскрасення Ісус Христос у прысутнасці апосталаў падняўся на неба. На Велікдзень прынята фарбаваць яйкі і выпякаць велікодныя кулічы. Аднак некаторыя падыходзяць да гэтага працэсу творча, і звычайныя курыныя яйкі часта ператвараюцца ў сапраўдны твор мастацтва.
Іх можна ўпрыгожыць карункавымі выцінанкамі ці асаблівым чынам нанесці на яйка малюнак. Канешне, маленькі шэдэўр потым будзе шкада разбіваць, затое не шкада падараваць блізкаму, роднаму чалавеку, дадаўшы да яго святочнага настрою крыху прыгажосці і захаплення. Сапраўды, побытавы бок свята заўсёды застаецца за кадрам, а між іншым, сама падрыхтоўка настройвае на асаблівы перадсвяточны лад, чаканне цуда. А сумесныя дзеянні з'ядноўваюць усіх, і дарослых, і дзяцей. І пакуль старэйшае пакаленне чаруе над дражджавым цестам, малыя круцяцца паблізу. Дзецям не дазвалялі там бегаць, шумець, стараліся, каб цеста падыходзіла в цішыні, што кшталту тады яно лепш. Ну, я ведаю, што такое звязана з хлебам таксама, што калі хлеб пеклі, нельга было не хлопаць дзвярыма, таму што тады цеста лепш падыдзе, будзе больш пышнае такое. Ну, я думаю, што тут, канешне, і такая больш старажытная аснова пад гэтым усім, каб цеста, калі падыходзіць, яно як быццам в сябе вбірае ўсё, што вакол яго адбываецца. Ну, і каб нічога дрэннага в яго не трапляла, то не ругаліся над ім, не шумелі. Была хвілінка такого спакою в хаце. Мои дзеці нават калісьці сказалі, што вось які цудоўны пірог, што в доме цішыня і спакою. У кожнай гаспадыні свае кулічы, і хаця кулінарны рэцэпт адзін і той жа, двух аднолькавых булак у прыродзе не існуе. Таксама, як і двух аднолькава пафарбаваных яек. Каб ператварыць звычайныя яйкі ў аўтарскія пісанкі, уся сям'я збіраецца за сталом, узброеная пруткамі з закруглённым канцом, растопленым воскам, адварам лукавага шалупення і, канешне, загатоўкамі, варанымі яйкамі. І яшчэ маленькая дробязь – цярплівасць, руплівасць, спрыт і крыху творчасці. Гэты від пісанак характэрны для нашага беларускага краю. І вот гарадзеншчына, напрыклад, такі ж самы від, толькі чорныя пісанкі робяць. Мы будзем сёння рабіць чырвоненькія, з цыбулі будзем традыцыйна фарбаваць. Адна кропля, адзін рух. Воск застывае хутка. Памыліліся, узор атрымаецца трохі крываватым, затое будзе непаўторны ад усёй душы. Элементы звычайна ідуць па 4 баках. То есть вось як быццам бы ребрышкі такія, так? І паміж імі ўжо можна штосьці яшчэ впісаць. Звычайна ще ў яек тарцы вось гэты востренькі афармляюцца. Макаем гэты пензлік у воск, ставім кропку, раз, і робім такі рух. Не асабліва атрымліваецца зараз. Можна яшчэ намаляваць крыж і вялікія літары Х-У. Христос уваскрэс. Пасадзіць расліны па ўсіх баках яйка, а пасярэдзіне упрыгожыць яго кветкамі ці кропкамі. Хто на што здольны, фантазія гэтым не абмяжоўваецца. Таксама на яйках малявалі. Ёсць фотокартка з гарадзенскага музея, там вот такая хорошая варона намалёвана. Можа, конечно, это ясны сокол, больш падобна на варону. Наступны крок – распісанае яечка апускаем у халодны адвар лукавага шалупення. Яйкі кладуцца ў халодны раствор гэтай шалупіння, адвар, я яго закіпяціла і некалькі хвілін яшчэ паварыла. Прыблізна можна пакласці за дзень. Яйка ў нас ужо вареная, і таму як бы нічога яму не зробіцца. Калі яно вось ужо паляжала, ужо пачырванела, мы яго вынімаем адтуль. Цяпер для прыгажосці трэба гэты воск зняць. Неабходна акуратна паднесці яйка да свечкі. Воск на ім растане і ператварыцца ў празрыстую слязу. Застанецца толькі выцерці яе сурвэткай. Жывое такое атрымалася, па-мастацку, дзе кропелькі леглі ровненька, а дзе не вельмі. Такое прыроднае атрымалася яечка. Яшчэ адзін спосаб упрыгожвання яек прыйшоў у Беларусь у 19 стагоддзі. Называецца ён выцінанка. Гэты від творчасці, нягледзячы на сваю маладосць, увабраў у сябе самыя архаічныя вобразы. Вялікдзень, вясна, нараджэнне сусвету, уваскарашэнне прыроды, уваскарашэнне Бога, расліны, раслінныя матывы. Са звычайнай паперы выразаюць узоры і наклеіваюць на яйкі, а потым апускаюць у знаёмы нам ужо адвар шалупення. Калі папера вось такім чынам
наклеивается на яйка, только трэба шчыльна вельмі наклеіць. І каб клей не заходзіў за межы, опускаем у фарбавальнік, потым папера здымаецца, она сама там размакае, і застаецца больш светлый такі след. Вельмі цудоўна, прыгожа. Вось, можна просто аздабляць, наклеивать паперу. Кветкі, казачныя расліны, неверагодныя птушкі, дрэва жыцця, часцей за ўсё дуб. Вось знакамітыя вобразы ў выцінанцы. А кампазіцыйны сюжэт, як правіла, пра стварэнне сусвету. Паводле міфалагічных звестак, сусвет стварыўся з яйка. Бегла мышка, хвосцікам махнула, яечко упала і пабілася на дзве паловкі, трымалася неба і зямля. Асаблівасць беларускай выцінанкі – прынцып множнага складання, сіметрыі і паўтарэння. Чым больш тонкіх прарэзванняў, тым лепш. Выцінанка тады дыхае. Паміж фонам і вырабам павінна быць прастора. Тады твор атрымліваецца пластычным і лепш прыклеіваецца. Дзякуючы гэтаму прынцыпу шматразовага складвання, можам за адзін раз, зрабіўшы проста некалькі рухаў нажніцамі, выразаць некалькі вырабаў, альбо адзін выраб сіметрычны. 4 разы склалі, атрымалася такая штука. І калі мы на яйка яе накладаем, пялёстачкі вот так і абгортваюць. О, бачыце, раз, яны тут нават сутыкаюцца. Пакуль рукі Наталлі лётаюць над чарговым упрыгожваннем, яна ў думках вяртаецца ў тыя часы, калі дрэвы былі вялікія, а бабулі з дзядулямі маладыя. Яе дзяцінства прайшло пры Савецкім Саюзе, і ўсё ж нават тады да светлага свята Вялікадня рыхтаваліся і адзначалі яго. Накрывалі стол, збіраліся ўсёй сям'ёй, успаміналі народныя традыцыі і нават спявалі валачобныя песні. Як у нас прынята ў савецкія часы было адзначаць святы? Стол, ежа, гарэлка. Ну, вот сядзелі і узгадалі, кажуць, от, а от раней же ж хадзілі, і бабуля моя, яна песень шмат ведала, кажа, а пашлі. Подняла, боже, як вёска ўся радавалася вот этому, то вот пашлі людзі па хатах. Это ж калі валачобнікі завітаюць да людзей, это значыць будзе год багаты, будзе ўраджай, будзе жывёла пладзіцца, будуць дзеткі здаровыя. А лялічка ідзець, а мне нечага надзець. А ля-ля-і-ля-і-ля-і-ля-і-ля-й-лёй. Одна сермяшка і тая цяжка, ай-ля-ля-ля-ля-ай-ля-ля-й. Эх! Валачобны абрад захаваўся толькі ў нашай краіне. У першы дзень свята мужчыны збіраліся ў гурты і абыходзілі дамы спачатку сваёй вёскі, а потым суседніх, спяваючы адмысловыя віншавальныя песні. І да гэтай пары валачобнікаў можна сустрэць у прыватнасці ў Докшацкім і Лепельскім раёнах. Паводле сюжэта ёсць песні, якія спяваліся гаспадару, гаспадыні, даросламу сыну, дарослай дачцэ, бабулі. Але найбольш цікавая песня, якая гаспадару спявалася, у тых мясцінах, дзе такія песні былі пашыраны, у ёй ідзе пералік усіх гадавых свят. Вось. У гэтай песні гаспадар сядзібы пераносіцца ў ідэальны свет, дзе ўсё з золата, дзе усе ў багатым убранні, і ён прысутнічае на нарадзе Бога і святых, дзе Бог вызначае парадак, якому святу ісці за якім. Цікавая таксама у нас на вёсцы традыцыя, што хадзілі ў жакі дзеці. Это каталіцкая традыцыя. Я маленькі жачак, паўзу як рачак, скачу як жабка, дай яйко, бабка. Хадзілі, нам давалі. Вось. А ўжо на праваслаўны Вялікдзень хадзілі дарослыя, хадзілі грамадою. Між іншым, Наталля ўжо заканчвае выцінаць сурвэтку для ўпрыгожвання булкі. Паперу для яе вырабу можна выбраць любую, чырвоную, сінюю ці зялёную. Абмежаванняў тут няма. Зрэшты, з-пад нажніц майстра нават са звычайнага белага ліста выходзіць простае, а разам з тым арыгінальнае ўпрыгожванне, даступнае кожнаму. Бог зрабіў гэты свет прыгожым, і мы павінны старацца таксама так рабіць. Прыгожа, прыгожа. Творчасць – это Божая функція. І мы праз творчасць набліжаемся да Бога таксама.
Перад Вялікаднем выцінанка літаральна расцвітала. У чысты чацвер не толькі мыліся самі, але і развешвалі на вокнах новыя папяровыя фіранкі, а на сталах раскладвалі свежыя мярэжыстыя сурвэткі. Прычым трэба мець на ўвазе, што тады выразалі цяжкімі, нязручнымі каванымі нажніцамі. Все тое, што в інтэр'еры было старога, напрыклад, павукі саламяныя віселі, старыя спальваліся ў печы, выцінанкі тыя самыя здымаліся, фіраначкі з вокнаў, з палічак, дзе яшчэ сурвэтачкі нейкі таксама спальвалася ўсё ў печы з тым вот пылам, тым тое, што на яго наліпала, з дрэннай энергетыкай, і выразалася ўсё новае, свежае. Прыгожа? Мама зрабіла добра? Саламяныя павукі займалі асаблівае месца ў беларускіх дамах. Лічылася, што гэтыя абярэгі, зробленыя з модульных канструкцый, ахоўвалі, прыносілі шчасце і гармонію ў сям'ю. У кожную хату, кожны дом павінен быў быць свой ахоўнік, абярэг, прыгожы, сонечны, залацісты павучок. Разнавіднасцей павукоў даволі шмат. Напрыклад, павук-зорка, сімвал зорнага сусвету і неба. А павук-піраміда лічыўся абаронцай, у яго павуціне заблытваўся ўвесь негатыў. А таму перад Вялікаднем павука разам з усім дрэнным было прынята спальваць, а на яго месца вешаць новую саламяную канструкцыю. Сям'я гуртавалася і рабіла разам калектыўна такога сямейнага свайго абярэга абаронцу. І гэты павук зроблены сумесна, ці то ў выглядзе ромба, ці то ў выглядзе зоркі, ці то ў выглядзе піраміды, самыя розныя канструкцыі, ён падвешваўся на чырвоным куце, на самым ганаровым месцы. І павук гэты, калі было у хаце цеплыня, дабрыня, згода, калі ў хаце было спакойна, то павук плаўна, павольна кружыўся. Калі ж пачыналася там нейкія разборкі, спрэчкі, сваркі, павук бунтаваўся, пратэставаў, і ўсе бачылі, што трэба спыніцца. Першапачаткова саламапляценнем займаліся мужчыны. Каб нарыхтаваць салому, неабходна было быць вельмі дужым і моцным. Ды і плясці вырабы было няпроста. І хаця на першы погляд нічога складанага ў пляценні няма, тут ўсё ж такі патрабуюцца пэўныя навыкі і веды. Это я раблю рамбічнага павучка. Потым другі трохкутнік пойдзе. Ромбіку, які вісіць нада мною, 12 саломінак. А я зрабіла толькі 7. Трэба яшчэ нарэзаць трошкі. Яны павінны быць усе абсалютна аднолькавага памеру. І потым яны спалучаюцца, злучаюцца, звязваюцца. Па правілах трэба тоненькую саломінку ў тоўстую, тады яна будзе больш надзейная, і тады яна будзе, як высахне, лёгенькая, будзе кружыцца, круціцца пад павевам ветрыку. І нават калі гатуем, стравы прыносім на стол, ужо цеплыня ідзе, павук пачынае варушыцца, кружыцца. Да слова, структура павука даволі цікавая і вельмі сімвалічная. Ромбы – сімвал сусвету, зорка – зорнае неба. А таму павук успрымаўся як нітка, што звязвае ў адно чалавека, зямлю і космас. Божае ўваскрасенне звязвалася менавіта з аднаўленнем, адраджэннем зямлі, вяртаннем з зімовага сну, з забыцця, з цяжкага перыяду зімовага, вельмі складанага, да абнаўлення, да адраджэння. А ўжо павук гэты, ён таксама рабіўся з новай свежай саломкі. І гэтыя саломінкі, складзеныя ў такія рамбічныя канструкцыі, яны таксама вярталі у хату спакой, чысціню, дабрыню, як бы абнаўляўся лад, згода ў сям'і. У Беларусі гістарычна так склалася, што менавіта на Вялікдзень раней адзначалі Новы год. Звязана гэта было з календаром сельскагаспадарчых работ. Пра характар гэтага свята як навагодняга сведчыць многа вельмі такіх істотных рысаў, якія не прасочваюцца на іншыя святы. Напрыклад, звычай мяняць агонь, абнаўляць агонь. Па запісах яшчэ 19 стагоддзя у суботу перад Вялікаднем ва ўсіх хатах гасілі агонь і запалівалі яго ад вогнішча, якое раскладалася на царкоўным двары. Стол на свята збіралі багаты і разнастайны. Мясныя стравы, кілбасы, смажанае мяса, малочныя стравы, масла, сыр.
Пачыналі абавязкова са свянцоных яек, а ў некаторых рэгіёнах першыя 3 дні елі толькі свянцоную ежу. І, канешне ж, карагоды. Іх пачыналі вадзіць адразу пасля каляндарнага дня Вялікадня. Тады ж спявалі веснавыя песні. Это двор на пагорачку, яснае сонца в оконца. На пагорачку проти сонейка, яснае сонца в оконца. На тем дворе шатер стоит, яснае сонца в оконца. Под тем шатром сам Бог с Петром, яснае сонца в оконца. Гонить горелкою калеточки, яснае сонца в оконца. Не абыходзілася і без велікодных гульняў. Большасць людзей ведае пра звычай біць яйкі на Велікдзень, гуляць у біткі. Гульня зусім простая. Адзін трымае ў руцэ яйка носікам уверх, а другі б'е яго носікам другога яйка. Той, у каго яйка застанецца цэлае, працягвае гульню з наступным удзельнікам. Тое яйка, якое выбівала другое, той гаспадар забіраў сабе гэта яйка і мог біцца далей. Ну і, напрыклад, як тата мой расказваў, дзед, ён быў спецыяліст па яйках, ён прыносіў такую здаравенную коробку у хату і доўга потым елі іх. Держи, мама, давай сюда. Давай сюда. О! А Шкип, с тобой подходи, по одному. Давай сюда. Куда? Былі і іншыя, больш складаныя разнавіднасці велікодных гульняў. Рабілі такі жолаб з кары, альбо на горцы ў зямлі рабілі такую канаўку і збіралася моладзь, прыносілі з сабой пашмат яек. Першы каціў яйка, яно кудысьці дакатвалася і спынялася. Потым каціў другі, і калі ягонае яйка закоціцца далей, то ён забірае сабе абодва. Іншы варыянт гэтай гульні. Яйка павінна было дакаціцца і стукнуць першае. Пераможца забіраў сабе абодва яйкі. Вось такі велікодны більярд. Усе мои знаёмыя, нават тыя, якія ў савецкі час атэістамі былі, ўсё ж такі Вялікдзень святкавалі так ці іначай. І пеклі кулічы, і яйкі фарбавалі. Пакладзеныя ў кошык пісанкі выглядаюць як казачныя зярняткі жыцця. А незабыўны водар свежавыпечанай дамашняй булкі стварае той самы супакой, прадчуванне асаблівай радасці і шчасця. Воскресение Иисуса из мертвых – это действительно самое главное событие в жизни церкви. Это самое важное, что может быть в жизни каждого христианина. И праздник Воскресения, который совершается ежегодно, он является центром всего праздничного цикла христианской церкви. Этот праздник называют еще праздником праздников. Калі ўсе як адзін, гатовыя прыняць добрую вестку пра ўваскрэсенне Ісуса Хрыста і павіншаваць свайго бліжняга, павітаўшы яго словамі: «Христос уваскрэс, сапраўды уваскрэс».